Кніга Псальмаў, Псальм 17. Маленне Давіда. Выслухай, Госпадзе, апраўданне маё, зваж на маленне маё. Прыхілі вуха Тваё да малітвы маёй з вуснаў неліслівых. Ад аблічча Твайго няхай выйдзе прысуд мой, вочы Твае хай убачаць, што справядліва. Выпрабуй сэрца маё і наведай ноччу мяне, агнём паспытай мяне, і не знойдзеш беззаконня ўва мне. Не прыляпляюцца вусны мае да спраў чалавечых. Паводле слоў вуснаў Тваіх я захаваў сябе ад шляхоў гвалтаўніка. Утрымай крокі мае на сцяжынах Тваіх, каб не хісталіся стопы мае. Да Цябе клічу, бо Ты, Божа, выслухоўваеш мяне. Нахілі да мяне вуха Тваё і выслухай словы мае. З'яві цудоўна міласэрнасць Тваю, Ты, які ратуеш ад ворагаў тых, што на правіцу Тваю спадзяюцца. Сцеражы мяне, як зрэнку вока, у засенне крылаў Тваіх захавай мяне ад аблічча нягоднікаў, якія уціскаюць мяне. Ворагі мае у лютасці акружылі мяне, замкнулі сэрцы ў тлустасці сваёй, вусны іх прамаўляюць напышліва. Наступаючы цяпер, яны акружылі мяне, вочы свае утаропілі, каб паваліць на зямлю мяне. Выгляд іх быццам у льва, які гатовы да ловаў, і быццам у львяняці, які сядзіць у засадзе. Устань, Госпадзе, апярэдзь іх, перапыні іх, выратуй душу маю ад рук нягодніка мечам Тваім. Ад людзей смяротных рукой Тваёй, Госпадзе, ад людзей смяротных, доля жыцця якіх змарнела. Са сховішчаў Тваіх напаўняеш жывот іх, насычаюцца сыны і пакідаюць рэшткі дзецям сваім. А я ў справядлівасці буду бачыць твар Твой, калі абуджуся ад сну, насычуся абліччам Тваім.